Ужо які тыдзень буйныя не вельмі гульнявыя выданні ды парталы падсумоўваюць год, выдаюць узнагароды розным гульням, ладзяць усялякія топы. І ў адным такім месцы я ўбачыў, што ў намінацыі хорар году жахі па-нашаму геймеры аддалі перавагу такому праекту, як Сігналіс. Для мяне гэта было нечакана, бо калі я натрапіла ў навіны на канале ў лістападзе, здаецца, дык не ўяўляла сябе нічога болей за 2D-бадзялку па калідорах у рэтра-стылі пад першую PlayStation. Вітаю, я Рудзі, наліце сабе чаго з вялікім утрыманнем электраліту, а я паспрабую разабрацца без нахабных спойлераў, за што геймеры выдалі адзнаку хорар года гульні Сігналіс. Як вы ўжо бачыце, першая фіча праекта – рэтра-графоній. Піксельная асалода для стомленых вачэй старыкоў, якім надакучылі гэтыя вашы Unreal Engine і фотарэалізм. Мы хочам кроў з вачэй, 15 квадратикаў і пара палігонаў, што сабой уяўляюць галоўную гераіню. Яна, дарэчы, рэплікант, то бок андроід, створаны па ўзору жывога чалавека, як яго тут называюць гештальт, з'яўляючыся дублікатам і ва ўсім яму дапамагаючы. Бягучы па лязу, не менш, ці нейкі лем. Гэта не толькі далёкая будучыня, але і далёкі свет за тысячы светлавых гадоў. Наша цывілізацыя займаецца пошукам жыцця на іншых планетах, дзеля чаго дасылае караблі з гештальт-спецыялістам, то бок жывым чалавекам і яго рэплікантам ва ў розныя бакі. На адным з такіх, што трапіў у аварыю, мы абуджаемся за андроіда. Але ж мо не варта яго называць андроідам. Я тут крыху ў гэтай тэрміналогіі не ўпэўнены. Бачым адсутнасць нашага гештальта, ды ідём яго шукаць. Што будзе далей, чым усё скончыцца, адразу так і не зразумець. Інфармацыя падаецца кавалкамі, ды яшчэ даволі, скажем так, канцэптуальненька. Два распрацоўшчыкі з Германіі, а гэта бачна адразу праз шмат адсылак і відавочных рэчаў тыпу сцягоў, мовы і надпісаў, што паўсюль па лакацыях. Гэта ўся нямецчына, будучыня, космас, пэўны таталітарызм, пра які даведваемся праз дзесяткі цыдулак, надпісаў і плакатаў пра нацыю, светлую будучыню і ахвярнасць дзеля агульнай справы. Нейкі касмічны рэйх, карацей. І ўсё ў крывава-чорных колерах ды з анімэ дзяўчынкамі. Атмасферка дае шчыльнасці, канешне. Агулам ужываюцца прыёмы, узятыя з класікі гульнявой індустрыі далёкага ўсходу. Матка Японія ўжо тады задавала пэўны тон у стварэнні хорараў ды трылераў, мае свае асаблівасці, не настолькі знаёмыя для нашага геймера. Праўда, калі вы не гулялі ў розныя кансольныя шэдэўры 90-х, дзе такія рэчы паўсюль. Скажу шчыра, гэта стылістычная анімэшнасць, і, як правільна называецца, дадаруюць мне аматары ўсяго ўсходняга, мне не тое, каб падабаецца, але дыхаю роўна. Тут яна сапраўды не замінала гуляць ды паглыбляцца ў сюжэт. Думаю, што і іншым не будзе перашкодай, а толькі дапаможа адчуць гульню і тое, чым натхняліся аўтары. А сапраўдныя заўзятары, пэўна, знойдуць тут нейкія яшчэ і адсылачкі да іншых гульняў, мангі ці анімэ, у чым я ўпэўнены. Праца, заснаваная на ўспамінах і настальгіі, проста не можа іх не мець. Таму, калі што ўбачыце, абавязкова падзяліцеся з намі, непісьменнымі. Адзначу, што я да канца ўвогуле хрэновенька разумеў, што тут адбываецца, збіраючы інфу па нейкіх цыдулках. У фінале пачало неяк складвацца ў адну, але ж усё роўна застаецца пачуццё, што я тупаваты, а не аўтары пакінулі шмат белых плям. Ну, таварышы, падрыхтуйце свае сурвэтачкі, каб выціраць алдовыя слёзы, бо гульня не толькі упакавана ў рэтра-піксельную вопратку, але і дэманструе ўвесь набор гульнявых механік, якія адпавядаюць таму часу. Аўтары натхняліся класікамі, як Resident Evil ды Silent Hill. Бадзялка, стралялка і вырашалка задачак. Давайце па чарзе. У нас усяго 6 слотаў у інвентары, таму прыйдзецца выкручвацца, каб туды ўлезла хоць што. Бо нават 2 віды зброі ды патроны, да іх займуць ужо 4. Дадайце ліхтарык, бо часта тут не проста цёмна, а ўвогуле нічога не бачна. Ты якую аптэчку, і ўсё, ліміт. Значыць, трэба выкідаць ці пісталет, ці шатган. Ці аптэчку, і спадзявацца, што калі будзе трэба, дык знойдзем, ці паспеем павярнуцца да куфара і бяспечнага месца захоўвання. Усё як трэба ў алдовай гульні, можна захавацца толькі ў пэўным месцы, а да прадметаў першай патрэбы не забудзьце пра квеставыя ітэмы і розны лут, які будзем знаходзіць. Эканоміць месца прыйдзецца жорстка, і ўвесь час шмат што будзе проста ляжаць у чырвоным куфры, да якога бегаць прыйдзецца часта. Спачатку мне давалі столькі патронаў, што я нават падумаў, нібыта будзе проста. Аказалася, падалося. Ворагі паміраюць далёка не з першай кулі, ды яшчэ і не цалкам. Гэта свалата праз некаторы час абавязкова падымецца, калі
цела не спаліць, напрыклад, шашкамі, ці сігнальнымі ракетамі, ці яшчэ чым. Зразумела, усяго будзе недастаткова, каб пазбаўляцца ад кожнага трупа, ды яны займаюць такі каштоўны слот інвентару. Таму выйсце знайшлося даволі хутка – бегаць, а не страляць. Калідоры хоць і вузкія, але ж часцей за ўсё будзе месца для манеўру мінаваць чарговае мярзоцце, якое сюды нібыта цалкам перайшло з Silent Hill. А ё пакой ідзе іх так шмат, што каб перабіць тую котлу, трэба прынесці ўвесь свой арсенал. Таму гэта рабіць, пэўна, не трэба, найлепш іх адцягнуць ад прадмета, бегчы ды ўзяць, што трэба. Яны месцамі хуткія, але ж вы хутчэй за іх. Я праходжу з кантролерам і ўсё яшчэ да яго прызвычайваюся, таму іншы раз магу і не адразу цэліць нармальна, дапамагае аўтанавядзенне. І перашкаджае адначасова, калі вырашае, што вораг ззаду больш шкодны, чым той, які ўжо побач. Бадзялка па калідорах і пакоічыках розных лакацый, дзе дапамагае карта з адзнакамі, бо заблытацца можна лёгка. Усё ў традыцыях японскіх гульняў. А потым нават і карту забяруць, падвысіўшы складанасць і час на адаптацыю да новага месца. Мноства зачыненых дзвярэй, ключы да якіх трэба шукаць, разгадваючы загадкі, і я вам скажу, што іх тут шмат. І да таго яны збольшага зусім непростыя. З задавальненнем памяў свае мазгі, некаторыя хоць і выглядаюць як звычайныя, тыпу размеркаваць вадкасць па сасудам з рознымі аб'ёмамі, але праз гэта не падае іх якасць. Я люблю такія гульні, дзе трэба запісваць сабе розныя коды, шыфрыкі, сімвалы, вырашаць іх на паперы, захоўваць сабе. Усё як раней. Разнастайнасць задач, лагічных ланцужкоў, вядучых да іх рашэння ўражвае, бо тут дадалі адрозныя ад класічных гульнявыя механікі. Як, напрыклад, радыё, якое вы знойдзеце, як і ў Silent Hill, але з іншай мэтай. З яго дапамогай можна прымаць сігналы, коды і музыку. Яно можа быць нават зброяй у пэўныя моманты. Зараз будзе невялікі, не сюжэтны спойлер па адной з задач, але я хачу паказаць прыклад, як выглядае гэты самы лагічны ланцужок. Мы знаходзім нешта накшталт калонкі JBL, толькі ў выглядзе савы. Гераіня падмячае, што там ці нейкі мікрафон, ці нешта падобнае, але што з ёй рабіць, чорт ведае. На іншым баку вялікай карты знаходзім касету з выявай савы і, зразумела, бяжым назад. Але нешта нічога не адбываецца, ды і дзіркі ніякай пад касету няма. Мо яна проста схавана. А, глядзіце, дык у касеты плёнка парваная. Ідём бадзяцца. Бачым скотч, заклеіваем, бяжым назад да савы, не працуе. Зноў бадзяемся і ў адным з пакойчыкаў бачым радыёстанцыю. Устаўляем туды касетку, даведаемся, на якой частаце яна перадае музыку, бяжым да савы і побач з ёй уключаем ужо сваё асабістае радыё на прыём. Шчоўк, і калоначка адчыняецца. А цяпер да гэтай гісторыі квеста дададзім нашы веды, што інвентар амаль заўсёды перапоўнены, і каб пакінуць месца пад касету і скотч, напрыклад, дык трэба выкідаць нешта карыснае, ці бегаць туды-сюды да куфру і назад, ці несціся праз усю карту, на якую увесь час коўзаюцца недабітыя пачвары і думаюць, як бы вас за бачок прыкусіць. Яшчэ дададзім час на пошукі гэтага ўсяго да разумення, а што ўвогуле трэба рабіць. Іншы раз па 10 хвілін пабягаеш усю карту, мо ты нешта прапусціў, мо куды трэба было торкнуць. І цяпер, я думаю, вы пачнеце разумець, што значыць гуляць у сігналес. Яна не суперскладаная, ўсё падаецца лагічным, але ж іншы раз на тое, каб зразумець логіку задачы, што ад цябе ўвогуле хочуць, спатрэбіцца час і не заўсёды даюць наводкі на рашэнне. Гэта гульня і пра пастраляць, і пра падумаць галавой, і пры ўсім не адцягвае ўвагу непасрэдна ад геймплею прыгожай карцінкай. Яна даволі павольная пры сваёй экшн-складаючай, што падтрымліваецца гукавым суправаджэннем, нібыта уводзячы ў транс. Я ў некаторых пакойчыках падвісаў, слухаючы класічную музыку, што так вылучалася з шэрагу эмбіенту ці зусім цішыні, ці рэха па пустых калідорах ад крокаў нашай гераіні. Хадзі, глядзі, спакойна думай над задачкамі, нікуды не спяшайся. Іншы раз толькі трэба хутка арганізавацца ў новых лакацыях з кучай монстраў. Як гэта ўсё разам суседнічае, тут трэба пагуляць, каб зразумець. Гэта, безумоўна, як я называю, гульня вайб, гульня настрой. Калі вы трапіце ў яе, ці наадварот яна вас падсадзіць на сваю хуткасць, дык тады можна сапраўды атрымаць слодыч. Але што наконт хорор году, я так і не зразумеў, чаму ёй выдалі такую ачыўку. Яна сапраўды атмасферная і гнятлівая, саленхілаўскія монстрыкі коўзаюцца, ды непрыемна крычаць. Але дзе тут пужацца ці напружвацца? Аднойчы я толькі ўздрыгнуўся, калі сустрэў першага ворага, а далей неяк прызвычаюся. Магчыма, справа ў
адсутнасці нейкага відавочнага канкурэнта хорара году, але ж Сігналіс не цягне на такі эпітэт. Я правёў у гульні прыкладна каля 10 гадзін па некалькі на вечар на працягу тыдня, і гэта было няблага. Некаторыя, канешне, за 6-7 можа прабягуць, гэта ўжо хто як хутка будзе ўсё разумець. Першы раз запусціў яе, калі рабіў агляд на мінулае відэа Plague Tale, каб трохі пераключыцца, і правёў у Сігналіс паўгадзіны. Тады яна мяне не ўразіла. Пачатак даўлі пусты, нібыта, амаль аднолькавыя пакойчыкі, шмат дзвярэй і нейкі стары квест пачатку эры 3D, дзе трэба разглядаць пэўныя часткі лакацыі ад першай асобы. Ды і японшчына яшчэ нейкая. Хутчэй усяго зрэзаўся толькі пагуляўшы ў сакавіты і прыгожы Plague Tale, якому ў Сігналіс здалёка не сваяк. Але ўжо астыўшы, праз некалькі дзён сеў у спакойнай атмасферы, і гульня мяне падхапіла. Яна не хутка нясе вас па хвалях сюжэту, ды, як я ўжо казаў, вы хутчэй усяго мала што будзеце разумець, але ж азарт ад загадак ды жаданне разабрацца, што тут адбываецца, будзе весці наперад. Гульня, пэўна, не для шырокага кола геймераў, але ж калі вас нешта з пералічанага ці ўбачанага зацікавіла і захапіла, пагуляць трэба. У Беларусі яна, на жаль, недаступна, але калі маеце магчымасць, дык каштаваць яна будзе ўсяго каля $6. Тут і зніжак чакаць не трэба. Паважаныя гледачы, калі праглядзелі ды націснулі падабайку, дапамаглі праекту. Напісалі каментарый, YouTube пакажа гэта відэа яшчэ каму-небудзь. Дзякуй вялікі. Таксама дзякуй усім, хто падтрымлівае мою справу рублём на Patreon. Вы моцна мне дапамагаеце, і, магчыма, калі-небудзь я здолею выдаткоўваць увесь час на стварэнне новых відэа і праектаў. Дзякуй. З вами быў Рудзі, усіх і кожнага абдымаю, і да новых сустрэч.